Прывітанне, дарагія гледачы, глядачкі, прывітанне, гродзенцы і градзенкі. Сёння ізноў Гродна гаворыць з Антонам Шаранкевічам, Андрэем Мелешка. І Добрый день. найцудоўнейшай Ірынай Новік. Да. Это я, калі раптам вы забыліся. Мы вырашылі не выганяць Андрэя Мелешко, пакінуць разам з намі. Ну, А меня приклеили. Ён, да, до кресла. прыклеіўся да крэсла, просто мы не змаглі яго зрушыць з месца. Таму ён працягвае з намі гаварыць. І сёння мы шліфанём аб Андрэя нашы ўспаміны пра міленіум. Сёння будзе такі заключны ўжо выпуск гэтага сезона падкаста. Але вы не расстроивайтесь, бо потым будзе яшчэ, напэўна, нешта, нейкі новы Будет сезон. бонус. Будет бонус. Бонус. Про деньги. Бонус про деньги. Так, сябры, сёння мы, так сказать, замацоўваем наш сезон. У першым выпуску мы узгадывалі, чым запомнілись нулявыя. Сёння спрабуем разабрацца, як гэтыя нулявыя паўплывалі на нас, на наш горад і, в прынцыпе, неяк завершыць гэтую тэму, поэтому пачынаем. Так, і раней мы казалі пра тое, як пачыналіся нулявыя, а сёння Больш, як больш сканчаліся. звернем увагу на тое, як яны сыходзілі. І Андрэй раскажа нам усё, што мы з Антонам вам яшчэ не расказалі. Я так и не знаю, что вы там придумали. Спокойно, не нервуйся, не нервуйся. Всё. Поехали. Поехали. Гаворыць Гродна. Ну, пачынай, Андрэй. Слухайце, ну, калі мы кажам, чым скончыліся, это ж выборы 10-го года. А, это ж якраз. Ты вырашыў рубануць адразу вось Да, так. серпом по ногах. Глядзі, даруй, што пераб'ю, глядзіце, якія гэта нулявыя. 2001 год пачаўся там, ну, это, конечно, бліжэй под конец года, с выбараў прэзідэнта, і сканчаліся міленіумскія часы таксама выбарамі прэзідэнта. Вот. Гэта такое беларускае кола сансары, то бок у нас, што б не прыходзіла ў Беларусь, оно ўсё пачынаецца і канчаецца выбарамі. І нічога не змяняецца. Окунула с головой в эти выборы. У гэты міленіум, ну. Окей, даруй, што перабіў, працягвай. Не-не-не, нормально, нормально. А, Андрэй, што ты пачынаеш з канца? Ты пачні па-людску. Ты ж не расказваў людзям, вот, як для цябе пачыналіся нулявыя. Слухайце, нулявы год, ну, вот самы міленіум, я сустрэў на вяселлі. О! Вот нулевой, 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 То бок 0 0 0 0 0 0, і каго ты там пажаніў? Я быў на вяселлі у знакамітага журналіста, і цяпер ён за кратамі знаходіцца, Анджея Пачобута. Ён для мяне тады быў Андреем Пачобутам. Да, просто Андреем Пачобутам, да. Я думал, все-таки там Анджеем, каб не пераблытаць Андрея там и Не, ну Андрея. что ты, да. И это было в одной из гродзенских школ, это все отбывалось, Нічого да. сабе, вяселле ў школе? Да, вяселле ў школе. Мгм. Вось, і бо, по-моему, бацька ягоны працаваў тады ў школе, і мы і нас тады запрасілі, хлапцоў там, прычым так вельмі дзіўна было там. Цягам дня памянялася, хто павінен быць сведкам. Я спачатку мусіў быць сведкам на гэтым вяселлі, Галоўнае, потом, каб жаніх не памяняўся. потым Больше адзін Андрэй памяняліся сведкі, мы в этой школе. Ну, я помню, што мы там, ой, вельмі доўга там что-то этот час бавілі в этой школе, толькі под утро разышлись. Ну, я як сапраўднае нармальнае, адэкватнае вяселле, Слухай, можна да да, раніцы гуляць. я вот памятаю гэты такі тренд градзенскі, што манетызацыя была модная ў школах, этот хозрасчет это называлось, і тады, правда, дазвалялі ім ладзіць нейкія такія вяселлі там ці нейкія банкеты і У сталовых у школе дзеці, да? у сталовых на У выхадныя столовой даволі ці в часта актовом, гэта ці в было. актовом зале, да, что-нибудь такое Прикольно, делали слухай, это такое. вельмі градзенскі ўспамін і Такое. так. Что, что, где? А у тебя была кветачка такая? Вот я знаю, что надо У меня было, был чтобы пиджак и галстук такой. Я А кветачка была специальная, что вот с этого вяселля? А Нет, я не вот чапляли не уже? Бутоньерочка. Не помню. Бутоньерочка Не, такая, вот да. не помню, что у меня там тогда было, вот не угадаю. Вот Это этого настолько, Мелешку пусти на свадьбу к приличному человеку. Ну, Ничего вот не такой его помнишь. бутоньерки нема, ну. А, не, я помню, куда, я помню, что домой пришел без галстука, да. Ну, потым гальштук знайшоў? Гальштук нет. Нет. Ну, Нет, А, мы идем гальштук. сюда. Гэты выпуск будзе прысвечаны светлай памяці гальштука Андрея. Нет, этот выпуск будет без галстуков. У нас шоу, да, шоу без гальштукаў, да. Таму зараз все абсалютна шчыра, як на духу, ўсё будзем расказваць без гальштукаў, Да, всё то без без гальштукаў, всё гальштукаў. без Окей. гальштукаў. Андрею, якія асноўныя такі вот кропкі нулявых ты вот для себя і ўсё ж таки больш для горада можаш узгадаць? Слухай, ну, закрыццё выданняў нашых гарадзенскіх «Пагоні» і «Вержінфармацыі». Это 2002 год, «Пагоня»? Это Ці першы, канец першага, да? першы і другі. Першы і другі. Потом Не, «Біржа інфармацыі», напэўна, працавала там трэці, где-то до трэці. года четвертого. Ну, где-то так. Ну, это ж таксама Ну. уже, это ж таксама нулевые. Ну, бо я тады потом працаваў на сайце закрытага выдання. Да, потым, калі ўжо так казаць пра такія кропкі, ну, это вот тады, калі бурылі Гародню. Ну, так, Вось. так, мы узгадвалі з Антонам, да. Потым, калі ўжо так казаць, што для мяне было важна, я, слухайце, у меня был перыяд, я там где-то на годзік амаль што быў выключаны з гарадзенскага жыцця. Куды Бо ты знік? вымушаны быў з'ехаць первую эміграцыю сваю, вот, в Россию. Я праз Киев уехал в Воронеж, и в Воронеже жил амаль паўгады. Вось. Нічого сабе. Да, у меня Што ты было. накасячыў такога? Прызнавайся. Я праходзіў па справе Аўтуховіча сведкам, у мяне былі ператрусы дома. Вось, і я Міколу даўно ведаў, вось, і прыходзілі, вельмі, дома быў ператрус, там 8 гадзін ці 9. То бок вот эти вот 20 это добра забытое старое. Это такое воспоминание молодости, да. Вот. А выборы шестого года. Я Ну ездил в так. Минск на площадь Калиновского. Да, полтора месяца в тюрьме, ездил в Минск, да. В городенских этих ИВСах я провел по лагерям и по тюрьмам. Каго мы паклікалі ў наш прыстойны падкаст? У нас так все было мило и лампово. Так А потом пришел вы Мелешка, сами да. захотели это узнать. А что-нибудь из доброго, з нулевых таких кропок Может, там? ты мультики смотрел какие-нибудь, Андрюша? Слушайте, я вот про доброе и вечное могу сказать, что вот в нулевые как раз мне как раз был перыяд, калі я гуляў на Найт-Сити. О, Я да. быў спачатку капітанам маленькай каманды, потым вялікай каманды, а потым, ну, пачаў пісаць гульні. Ну, ты же, всякие, да, ну, адзін сам з арганізатараў Вот, гэтага. А ты уже вот. у нулявыя І яшчэ гэта ці ж, ўжо пазней ну. займаўся гэтым? Слухай, не, это ж все пачалося. Першая ж гульня з'явілася ў 2004 ці 2005 годзе. Ну, ты яшчэ быў як удзельнік, Ой. не як арганізатар. Да, это я як удзельнік, а потым где-то в 8-9 у меня уже был проект свой, который там назывался «Гродно и NCX», я как раз это все проводил. Это я уже так, вернувшись до. А потым перад выборами 10 года я жил в одном из польских городов несколько месяцев. Вот, в городе Белостоку я прожил несколько месяцев тут. Таму. Ты зноў пра сумнае пачынаеш. Да, не, ну было прикольно. Контрабандисты привозили мне тут всякие штучки разные. Я с контрабандистами праз мяжу меня возили. Вот, я бачыў, как человек везет 10 коробов сигарет в машине, и он говорит: «Я что-то сегодня мало везу». Бачыце, але мы з вамі 9 выпускаў Ну, так. узгадывалі Гродна, і мы не ўзгадалі пра Найт-Сіці, а сапраўды вот, да, Да. Так, і я таксама праект слухаю, што забавак. гэта ж вельмі знакавы такі праект быў. Слушайте, І да. ў яго гулялі яшчэ вось, ну, адносна нядаўна ж людзі ганялі там і гэтыя разгадвалі загадкі. А я чамусьці Адносна помню. недавно, вы знаете, что, по-моему, тыдні 2 назад была гульня апошняга Гродно. Это вот прям вот оно. И знаю, что организаторы, ну, и гульцы гэтых команд, они зрабілі этот проект квизов «Вспомнить все», который там, ён зараз як франшиза по всім свеце разышоўся, наколькі мне вядома. Ёсць сярод гульцаў вельмі шмат розных журналістаў, розных грамадскіх дзеячоў, розных, ой, Кого там только нет, да, кого там Ну только не так. было, да. Окей. Але мне калі кажуць «найти», я ўзгадваю даже «Черти укатили», что это такое было. І О, гэта «Черти укатили», да. Да, А еще был, было это, как там, где-то черти водятся в каком-то, где-то черти водятся на улице, на улице Крайней черти водятся, и это надо было, у нас в Городне, как оказывается, есть улица Крайняя, да, и на этой улице Крайней, на поддаше, где черти водятся, там надо было что-то знайсці, и вот, и это был один з узроўняў гульні. Ну, «Черти укатили» — это про чертово колесо, Да, тое, «Черти которое еще укатили». было ў Калужскім парку. Да, знаете, как по-другому и называлось еще потом это место? Як? Не, не ведаю. Ну, Так, сейчас будет нешта непристойное, прабачце, щас прабачце, будет прабачце, так. Памятник прокладке. А, это уже Ого. калі засталася Да. толькі гэтая схема. Это памятник прокладки. Вы на памятнике прокладки найдете что-то там, что-то там. Ну Окей. так, і вось, да, праз гэту гульню, конечно, вось, Гродно запамінаўся такімі вобразамі некананічнымі, я б сказала. Ну, слухайте, праз эту гульню прошло, ну, не ведаю, некалькі тысяч человек. Так, просто, да. дакладна, Просто дакладна. никого не узгадаешь, там, ну, людей, которым там под 40, і нават болей, яны амаль усе гулялі в этой гульне. Я памятаю, у нас одна з команд, в которой я гуляў, у нас был сярэдні ўзрост команды 48 гадоў. Сярэдні ўзрост. Уявіце, колькі было малодшаму, а колькі было старэйшаму. Малодшаму было 18, а старэйшаму было что-то 74, и он сидел, Да, ёх. разгадывал эти задания. То есть вот люди розных узростаў, розных пакаленняў, розных, як кажуць, сацыяльных сфераў, яны удзельнічалі вось у гэтых праектах. Ну так, і гэта, конечно, быў такі дух нулявых. Гэта, можа, вось нейкі такі ўздым, вось ён быў у такім руху ад зямлі, ад людзей. Тое, што не Слухайце, зверху спускалі, ну а што вот людзі самі сабе нулявыя прыдумлялі забавы. Это вот якраз пра забаву і пра руйнаванне можна згадаць адзін з узроўняў, это якраз калі парушылі свежы хлеб Ну так, на Новым свеце. Это якраз адбылося в той момант, калі з раніцы каманды Night City прыязджалі на гэты будынак, і яны бачылі, як экскаватор фигачит вот это вот все. А кот был на окне дома, и когда это все фигачили, яны поднимали кот прям с ковша, когда вот это все, А, ёх. но вот это все. Мы узгадывалі руйнаванне Ну свежага хлеба, але вось такіх падрабязнасцяў мы не ведалі. Это Прям вот даволі такая цікава. рэч была, да. Это прям было падчас гульні, мне там пишут: «Так дома нема». Я говорю: «Ищите на экскаваторе». И они прям на ковше находят на этом, на паперку, на якой написаны код такой з гульні. Жудасць. Это, ведаеце, гэтыя фотаздымкі, там же з раніцы яшчэ мы узгадывалі, да, што з раніцы людзі прыходзілі, падпісваліся. Да. Падпісвалі, да, Можа, за это на фотаздымках захаванне. просто ўжо, ну, якасць не тая, можа, там людзі код дзе разгадывалі, а не падпісваліся за будынак, ведаеце. Ну, так что вот было такое, да. Были Шчымлівы такие момант вельмі, моманты. да. Ну і як бы, калі мы кажам про Night City якраз таго перыяда, ну, это вот одна са смярцей проекта у нас таксама было чорная. Загінуў чалавек Да, падчас гульні, загінуў да? чалавек падчас гульні. Мы поехали, а гульня была по кніжке Андрея Вашкевича, что-то там про Ганчу, что-то там про это самое. И в Святске человек сорвался с трубы котельной, и он залез на самый верх, взялся за скобу и упал сверху вниз. И все машины тогда, памятаю, стояли каля этого самого, каля шпіталя хуткай дапамогі да раніцы, чакалі, што з ім будзе адбывацца, і ён па выніку памёр у шпіталі хуткай дапамогі. Вось, ну, это вот такая была крымінальная справа, ну, подозревали всех организаторов Ну, организаторы, зразумела, да. проекта, да. Вот, это было таксама такое у нас у проекте. Пораскрываў нам такіх страшных таямніц. Ну так, слухайте. Ірына, вы што памятаеце, вот такія асноўныя кропкі, моманты са сваіх нулявых для сябе і для горада? Як яно на вас паўплывала, ці вы паўплывалі на горад, вот такія моманты? Ну, слухай, я пачынала нулявыя інжынерам, а скончыла ўжо выкладчыцай. Гэта я памятаю з першага Так, выпуска, это про дзень сурка, да. І што б, можа, вот я ўзгадала, чаго я не расказвала. Менавіта тады ў Гродна першыя цеплатрасы пачалі перакладаць з прадызаліраванымі трубамі. І тое, што да гэтага часу яшчэ хваляцца і Прадызаліраваныя гавораць. трубы. Гэта Што? которые. Гэта што? Ай, ну, Гэта, я так з разумею, кім? Металічныя трубы, які пакрыты гэтай стекловолокном і В пластикам, этом да? пенополиуретане такія вось тоўстенькія, да. Вось яны там еще поляки приезжали. Битумом Там. не надо было Не, заливать. нет, уже не трэба было бы бітум, там все это было по-крутому. І вось я працавала ў фірме, которая адна з першых гэта рабіла. І таму, калі да гэтага часу яшчэ кажу, што вот у нас там нешта новае, я такая думаю: «О боже, это пачатак маіх нулявых, пра што вы кажаце?» Нарэшце вот такія трубы дашлі да самых сталых слоёў насельніцтва, прабачце. Вось гэта для мяне такая важная штука была. І, ну, дарэчы, вось трубы тады з'явіліся пластыкавыя таксама у нас, вось мяняліся яны актыўна. І я такая была саманадзейная зорка, тады напісала кніжку пра трубы пластыкавыя агулам. І вось это быў першы даведнік, да? Да, пра трубы. Тады трэба было яшчэ хадзіць у бібліятэку, браць стандарты, сканировать, не ГОСТы сканировать, всякие, а как, ну, СНИПы. ну вот отсвечивали их еще тады вот там, да. І трэба было вот эту кніжачку это все збіраць, там все это змены, там па радку, па літарцы. Я уяўляю, І вось што у 2006 годзе выйшаў мой даведнік по полимерным трубам у Мы с вами Беларусі. могли разговаривать на эту тему в 90-е, потому что я был монтажником газопроводов в свои 90-е. 90-е, мне было не до Пилил труб. трубы и продавал, да? Не, я, чё, я. У 90-е я детей рожала, мне было не до ваших трубов. Я уяўляю, да, Да. такая знакамітая пісьменніца Ірына Новік. Якая ваша першая кніга? Пра што она? Пра трубы. Про трубы. Ну так, да, полимерные трубы, у меня быў такі даведнік. І, дарэчы, ну, зараз уже, конечно, все это не актуальна, бо ёсць інтэрнэт, а тады не было інтэрнэта. І тады вось я была маладзец, што ўзяла это і зрабіла. Бо вельмі доўга Кніжачку ім подпишите мне. Да, Про трубы. Да. Про Про трубы. трубы, да. А потым, ну, потым уже пазней былі мае там кніжкі пра газ, пра сістэму газазабеспячэння, Да, вот там мы всякие, коллеги, да. всякие коллеги. там справочники Коллеги. газовика, да. Да, вот мы коллеги. Я когда-то тоже был монтажником газопроводов в своей жизни. Боже, Андрей, кім ты толькі не Кім мы быў, толькі ты, не ну. былі, да. Кем мы только не были в жизни. Такое доўгае жыццё, слухай, такія доўгія нулявыя ў нас былі, што просто вспомнить Па колькі ты там страшно. працаваў? Па 3 месяца там, это потым Стоп, не надо, Всё, это было молчу, ладно, 90-е. я молчу. Іра кажа пра выкладніцкую дзейнасць. Я, слухайце, я в 2000-2001 годзе працаваў у школе. Вот, я был, Занатоўваем, дзе яшчэ Андрэй працаваў. Я был выкладчыкам гісторыі ў школе, в гімназіі нашай, У якой? Которая на Румлёва, это 30-я 30-я гімназія. Нічого сабе. І 30-я гімназія? 30-я, она гімназія, городская гімназія. Зараз гімназія, а тады была 30-я А, школа. 30-я школа, Ось, 30-я да, школа. да. У меня Ну там вот, да. И я, как моя жонка сказала: «Ты МХКшница», я мировую художественную культуру выкладаў вот гісторыю, культуразнаўства, ну, і Я надеюсь, ты не рассказывал детям про такие гурты, про которые нам рассказывал у мінулым музычным выпуску у мировой мастацкай культуры. Я детям больше жахи рассказывал. Гэта, ведаеце, я там Андрэя, ну, дзесьці каля 10 гадоў ведаю, там мы знаёмыя, да, але ж я, напэўна, за гэтыя два выпуска подкаста даведаюся пра яго больш, чым за гэтыя ўсе 10 гадоў там. Все потому, что мы просто пачаставалі Мелешку сывороткой правды. Сыворотка правды. Нет, я поел алоэ со стола, да. Пагрыз. Ну, не, я працаваў вот, у школе, я помню, ну, то есть я пришел в школу, спачатку практика у меня была в 99-м, потом в 2000-м я на замену выходил периодично, ну и там еще троху подпрацоўваў. Ну, в основном это были замены, да, то есть меня там на замены просили выходить. И вот на Дні Святого Губерта у Беластоку я сустрэў сваіх вучняў, якія подходили и говорили: «Андрей, вы помните, что вы нас учили в школе на истории?» Я говорю, Тады ты быў не Андрэем, а Андреем Валентиновичем. Да, я был Андреем Валентиновичем, да, Ужас какой. Какие жахи. И ходил Андрей в Валентинович. галстуке в школу, да. Не, ну я так само Ты памятаю. гальштук на вяселлі згубіў. Як ты мог в гальштуке ў школу хадзіць? Слухайте, вот давайте, если, калі ўжо пачалі, то тут надо говорить про коллекции. У меня в Гародні засталася яшчэ калекцыя гальштукаў. О, Господи. Да, Там ты не толькі маркі калекцыянуеш, але яшчэ Не толькі маркі, не толькі кепкі, яшчэ і гальштукі, да. Господи, где ты все это захоўваеш? Дома было все. Мне люди прывозілі розныя гальштукі, у меня там какие-то морские, там нейкія цікавыя, амерыканскія, прикольные было пару, было прям таких пару британских, таких вот якраз под кепки британские, як зараз модно. Боже, боже, Да. Какой-то человек-оркестр. Все на свете. Оркестра нет. Нет, Только да. на треугольничке могу. Гаворыць Гродна. Я крыху таксама ўзгадаў, так, пасэнсаваўшы, падумаўшы пра свае нулявыя, таксама, з чаго яны пачыналіся і чым сканчаліся. У прынцыпе, у пачатку нулявых, ну, у першым выпуску я казаў, што они у меня пачаліся так вот першыя дзіцячыя ўспаміны, якраз там 4 гады ці колькі мне было, там это вот крама, але у пачатку нулявых мне на народзіны маці падорыла такую тоўстую энцыклапедыю, Оксфорд она называлася, она там, О, по-моему, вот выданне прям такая 2000 модная ці какая-то 2001. была. Ну да, ну тады это Да, тады быў бум просто этих энциклопедий, так, было так. прямо яшчэ это вокладка не тое, что там, ведаеш, каляровая, она яшчэ глянцам пакрытая, то бок Всё закладывалось так специально, нет? Не, Не? ну, да, звычайно такая толстая вялікая кніга, яна нават у тыя часы мне она была нават цяжкая там, да. Вось, і што мяне здзівіла у гэтай энцыклапедыі, то бок энцыклапедыя, вот я кажу, выданне ці 2000, 2001, плюс-мінус вот гэтых гадоў, это пачатак нулявых. У канцы быў атлас свету і потым гэта пра кожную краіну там назва краіны, сцяжок і там коротко там насельніцтва. А Крым украинский? А? Чего? Ну, конечно, Что ж? ну, А. что за пытанне? Крым украинский в этой энциклопедии А, ну, Украины? яшчэ дакладна, Тады яшчэ не да, было такого пытання, ну, ты пераскокваеш. О, Вот. ну, 300 лет забыў чалавек. І вот про кожную краіну там ідзе невялічкая нататка, насельніцтва, это ВВП і все інфармацыі. І Беларусь, вот што меня тады здзівіла у пачатку нулявых, дзіцёнка, что там, дзе было написано Беларусь, там был бел-чырвона-белы сцяг намаляваны. Я не Так это же экстремистская книжка Да, какая-то экстрэмісцкая была. кніжка. Я тады нават, ну, не ведаў, што гэта, я маці пытаюсь, типу, а чаму іншы сцяг? То бок, ну, у дзіцячым садку ці дзе ў любых установах па ўсёй Беларусі як бы вісіць вось чырвона-зялёнае гэтае палатно, да? І я маці пытаю, што, чаму, чаму тут іншы сцяг? Она кажа, ну, там штосьці патлумачыла мне дзіцёнку, але я ні халеры не зразумеў, што там быў вот раней іншы. То бок мне было незразумела. Ну, і, в прынцыпе, нулявыя я пражыў. І пражыў. Да, пражыў. А 2010 год, як вот Андрей узгадываў у пачатку нашага выпуска, што сканчаўся выбарамі прэзідэнцкімі. І памятаю, што пасля гэтых выбараў там плюс-мінус тыдзень я прыходжу ў школу і сядзім с аднакласнікам, і он малюе там у сабе нешта вот бел чырвона-белы сцяжок. Я такой: «Слухай, а што гэта?» Вось, і он мне пачынае распавядаць, што вот там апазіцыя, нейкія выступы на плошчы, туды-сюды. І вот тады і пасля гэтага я пачаў цікавіцца, што дазнавацца, і в прынцыпе вот мае нулявыя скончыліся тым, што я пачаў адкрываць для сябе беларушчыну, якую вось, в прынцыпе, зараз для сябе уяўляю, то бок гэта сцягі, герб, Пагоня і дальше культура, творчасць, мастацтва беларускае, якое, ну, я сёння ўспрымаю, якое оно ёсць, в прынцыпе. То бок это сапраўды, можна сказаць, з бел-чырвона-белых сцяжка нулявыя пачаліся і бел-чырвона-белым сцяжком скончыліся. Калі казаць пра нулявыя і сцяжкі, я калі в школе працаваў, у мяне, ну, это был якраз перыяд, калі мяняліся падручнікі. То есть это тады якраз изымали тыя падручнікі бел-чырвона-белыя, якія былі па гісторыі. Я ж гісторык па адукацыі, да, і гісторыю дзецям выкладаў. І дзеці бачылі гэтыя падручнікі бел-чырвона-белыя яшчэ пяты клас, шосты клас, в некаторых школах ужо заставаліся гэтыя падручнікі. І ў мяне атрымалася так, што дзеці, по-моему, 10 или 9 класс, яны бачылі меня в телевизоре и спыталі, что я делал на таком-то мероприятии, которое там проходило в Минске. Ну и у нас был урок информативного Политинформация, да? Политинформации, да, где я детям рассказывал, что я рабіў на гэтым маршы свабоды. Это один з маршаў свабоды было, якое показала БТ, якое абмяркоўвалі все бацькі, дзеці там и все такое. Першы быў у 99 годзе, это быў нейкі марш 2000 ці 2001 года. Ну і што? І потым былі акцыі в Гародні. Я, бачачы пераду колонны, я бачу амаль весь класс, которым я рассказывал про это все. Они пришли. Ось хто выхоўваў гэтае пакаленне, да? Этот вот экстремист, да. Я у папы экстремист. Да, и вот дети пришли амаль всем классом на акцию, что меня тогда здзівіла. Вот. Я тады быў аднім, яшчэ, да, яшчэ быў у адной арганізацыі тады маладзёжнай. Вось, і яны прыйшлі яшчэ потым амаль всем класам у склад гэтай маладзёжнай арганізацыі. І я ж правільна разумею, што гэта якраз той час, калі з'явіўся падручнік гродназнаўства? Не, гэта 2003 ці шосты, по-моему, год, по-моему, не. А не пазней, не 11? Не, гродназнаўства, не. А, Это синенький большой. Всё, окей, да, окей, это тады. Это ж таксама нулявыя, правда? Да, это ж вось- якраз той перыяд, калі вот першая кніжка з'явілась, потом яно было, конечно, перавыдадзена. Ну, так. И я помню, кто-то у меня замежнікаў пытаў, вот ужо в 20-е годы, дзе знайсці гэтую кніжку. Ну, на аукцыоне до 150 даляраў можна было знайсці гэтую кніжку. Я нават ведаў у гарадзенцаў, хто гэта прадаваў гэтыя кніжкі. И вот под ником там каким-то непонятным было, я ведаў, што за гарадзенец прадаваў гэтыя кніжкі, да. Это гарадзенская бібліятэка. О, Ну про так. якую мы забылі узгадаць. Дарэчы, так, гэта з'ява культурніцкая проста. Я не ведаю, ці ёсць яшчэ дзе-небудзь якая-небудзь віцебская бібліятэка ці Берлінская бібліятэка. О, вот берлінская ёсць і гарадзенская ёсць, да, ну так, да. Ну, по-моему, мінскіх няма таких никаких. Вось. Я не памятаю, ці это ў гэтыя гады, але, ну, былі такія сходы пісьменнікаў, але, по-моему, вот Новы замак уже з'явіўся пазней часопіс, наколькі я вот памятаю дакладна. Вось, але ў нулявыя якраз вось, как бы быў такі пад'ём, так скажем, гарадзенскіх пісьменнікаў, паэтаў, у розных вядомых журналістаў, которые сталі пісьменнікамі. Можна ўзгадаць таго ж Алеся Кіркевіча, это нулявыя гады. Ну так, да. Да, і ён тады, вот, пасля выбараў, ён быў на плошчы, по-моему, 6-го года, потым на 10-го плошчы. Вот тады, по-моему, першы ён что-то напісаў. Такі Ну, «Самурай» першы гэта ж зборнік, Да, ён, да. По-моему, 10, 10, 11, пасля вось, 10-го, ну, тыя, да, да, пасля да. 10-го Да, ну, это ён всё з'явіўся. пасля, Вось да. адкуль выходзяць гэтыя беларускія пісьменнікі. З Ну так, плошчы Дзеі. ну так. Ну, сапраўды, і творы, кажу ж, таго ж Гуменюка, пра якога мы ў папярэднім выпуску ўзгадвалі. Ну і Шалкевіч Да, той же самы, Шалкевіч которого той мы же узгадвалі, самы, это так. таксама канец нулявых, вось тут, Пачатак туды 10-х. далей, да. Ну окей, сябры, ну паціху нам трэба сканчаць нашу прекрасную размову. Я прапаную, вот, каб кожны назваў там хаця б там по аднаму слову, з якім асацыюецца вот такого самая асноўная падзея, вот, да, я не ведаю, вот Гродна ў нулявыя. Ірына, вот якую падзею там у двух-трох словах вы узгадаеце? Ну, Савецкая плошча, рэканструкцыя. Андрэю? Слухайце, ну, хіба гістфак гарадзенскі. Это ж якраз той перыяд, калі пачаліся наезды на Скончыліся. На гісторыку. На гісторыкаў гарадзенскіх. Мне здаецца, это якраз пачатак наездаў, это якраз той перыяд. Вот мне чамусьці узгадваецца такі наезд на гарадзенскіх гісторыкаў. Вось. Ну, для цябе, Антон? У мяне гэта, напэўна, так. Там некалькі варыянтаў, я ў галаве так перабіраў. Для мяне, напэўна, гэта ўсё ж такі, калі мы там з маці хадзілі ў чабурэчную гарадзенскую. Вось, пра якую мы ўжо згадвалі, гаварылі. А вы Але пра да, какую чабурэчную згадвалі? Которая на пачатку вуліцы Жашка. Жашка, На ага. Жашка, ЗАГСа, да. да. Ну і млын Вот. мы таксама Ну, вспоминали. згадвалі, да, але вот, ну, да. з такіх вот, ці это вот, ці чабурэчны, ці там зоапарк нейкі, то з дзіцячых такіх менавіта успамінаў. Вось. Ну што, сябры, будзем развітвацца з нашымі шаноўнымі гледачамі. Вось, дзякуй, што паглядзелі гэты сезон, гэты выпуск. Вось, мы паспрабавалі па максімуму узгадаць, дастаць са сваёй памяці тое, што было ў Гародні ў тыя часы. Пад канец у апошняй выпуске нават паклікалі яшчэ эксперта, вось, каб крыху, так сказать, разбавіць абстаноўку. Вось, сябры, не губляйцеся, заставайцеся з намі, каментуйце гэтае відэа сваімі ўспамінамі, стаўце падабайкі. Вось, і даю слова для развітання нашым даражэнькім Ой, сурмоўцам. вельмі не хочацца развітвацца, але можна пачаць глядзець падкаст з першага выпуска яшчэ раз. Раптам узгадаеце што-небудзь. Пішыце каменты, стаўце лайкі і да наступнага сезона. Калі ёсць прапановы на тэмы, мы будзем рады абмеркаваць гэта з вамі. Дзякую. Рад быў быць з вамі. А мы былі рады быць з табой. Дзякуй за суразмоўства. Па гэтаму. Усім пакуль. Пакуль. Бывайце.